Добрый день, поважаныя сябры, вы на канале «Учимся вместе с тобой». Працягваем вывучаць гісторыю Беларусі. І адпраўляемся сёння ў далёкае 13 стагоддзе. Тэма ўрока «У абарону сваёй зямлі». Ледзяныя вятры з поўначы ды гарачыя з поўдня наганялі хмары на блакітныя нябёсы полацкага княства. На нашы землі напалі рыцары-крыжакі. Яны рабавалі гарады і вёскі, забіралі людзей у палон. Супраць крыжацкай пагрозы разам выступілі многія славяне і балты. Балты – гэта продкі сучасных літоўцаў і латышоў. Літоўцы пражываюць на тэрыторыі Літвы, латышы на тэрыторыі Латвіі. Так, у 13 стагоддзі беларускія і літоўскія землі аб'ядналіся і ўтварылася новая дзяржава пад назвай Вялікае княства Літоўскае. Яго цэнтрам першапачаткова стаў горад Новагрудак. У 14-15 стагоддзях барацьбу супраць крыжакоў узначаліў вялікі князь Вітаўт, які стаяў на чале княства. З малых гадоў Вітаўт вучыўся трымаць у руках зброю, сядзець на кані. У далейшым гэта яму спатрэбілася. У гады яго кіравання дзяржава дасягнула сваёй найбольшай велічы і магутнасці. У 1410 годзе Вітаўт павёў свае войскі на нямецкіх рыцараў. Каля вёскі Грунвальд, што азначае «зялёны лес», Вітаўт сустрэўся са сваім братам, польскім каралём Ягайлам. Яны пачалі бой з крыжакамі. Праціўнікі сышліся ў жорсткай бітве. Трава пачырванела ад крыві. Іскры сыпаліся ад мячоў і шчытоў. Ламаліся коп'і. Параненыя воіны падалі пад капыты коней. Бітва працягвалася ўвесь дзень. Пад вечар крыжакі не вытрымалі. Яны пачалі адыходзіць, а неўзабаве і пабеглі, ратуючыся ад пагібелі і палону. Дзякуючы мужнасці беларусаў, літоўцаў, палякаў і татараў крыжакі былі разбіты. Шмат гадоў мінула з таго часу, аднак і дагэтуль мы шануем мужных ваяроў, якія перамаглі ворагаў у цяжкай бітве пад Грунвальдам. Праверце сябе, як вы слухалі. Як называлася новая дзяржава, у якую аб'ядналіся беларускія і літоўскія землі? Вялікае княства Літоўскае. Гэта было ў 13 стагоддзі. Які горад першапачаткова стаў цэнтрам новай дзяржавы? Новагрудак. Назавіце імя вялікага князя, які ўзначаліў барацьбу з рыцарамі-крыжакамі. Вітаўт. Якая бітва адбылася ў 1410 годзе? Грунвальдская бітва. Чаму беларускія, літоўскія, польскія і татарскія воіны перамаглі ў бітве пад Грунвальдам? Дзякуючы мужнасці крыжакі былі разбіты. Малацы, малайцы, вы добра адказалі на пытанні. Дзякуй за ўвагу, падпісвайцесь на канал, і мы будзем разам вывучаць гісторыю Беларусі. Да пабачэння, сябры!